Прыпынак вуліца Тітова. Шчыра вітаем пасажыраў трамвайнага маршруту нумар 9. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца 14 Полацкая. Прыпынак вуліца 14 Полацкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Заслонова. Прыпынак вуліца Заслонова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца 19 Гарадоцкая. Прыпынак вуліца 19 Гарадоцкая. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак гімназія нумар 4. Прыпынак гімназія нумар 4. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Полацкі рынак. Прыпынак Полацкі рынак. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак чыгуначны вакзал. Прыпынак чыгуначны вакзал. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Заводскі. Прыпынак Заводскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Дмітрова. Прыпынак вуліца Дмітрова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак плошча Перамогі. Прыпынак плошча Перамогі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Політэхнічны каледж. Прыпынак Політэхнічны каледж. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак гасцініца Лучоса. Прыпынак гасцініца Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак праспект Чарняхоўскага. Прыпынак праспект Чарняхоўскага. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Лучоса. Прыпынак Лучоса. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак бібліятэка імя Ленькова. Прыпынак бібліятэка імя Ленькова. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Новаастровенская. Прыпынак вуліца Новаастровенская. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Гандлёвы цэнтр Карона. прыпынак Гандлёвы цэнтр Карона. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак тэкстыльны. Прыпынак тэкстыльны. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Жлобінскі. Прыпынак Жлобінскі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак Пралетарская плошча. Прыпынак Пралетарская плошча. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак другая гарадская бальніца. Прыпынак другая гарадская бальніца. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак теплаэлектрацэнтраль. Прыпынак теплаэлектрацэнтраль. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца 39 арміі. Прыпынак вуліца 39 арміі. Асцярожна, дзверы зачыняюцца. Наступны прыпынак вуліца Максіма Горкага. Прыпынак вуліца Максіма Горкага. Мы прыбылі на канечны пункт маршруту. Усяго вам добрага, паважаныя пасажыры. У адпаведнасці з правіламі карыстання трамваем, тралейбусам і аўтобусам, пасля прыбыцця на канечны прыпынак пасажыры абавязаны пакінуць салон транспартнага сродку.